Королевство Беларусь. Литературные затемки. Калі б у жніўні 20-го году выпадковы мінак, гледзячы на тыя неверагодныя натоўпы на беларускіх вуліцах, спытаў, чаго хочуць усе гэтыя людзі, а яму адказалі, яны хочуць каралеўства Беларусь. Гэта была б чыстая праўда, ні больш, ні менш. Іншая рэч, што нікога тады не хвалявала, ці можна і як гэта атрымаць, і наколькі рэальнае гэта жаданне. Такія пытанні не ўзнікалі. Каралеўства Беларусь – наша агульная казачная дзіцячая мроя. Важна, каб мы адчулі, яна не толькі мая, яна агульная, і таму пра гэта абавязкова трэба сказаць. Перш за ўсё, самім сабе. Ніякіх іншых ці большых мэтаў не ставілася, бо гэта не палітыка. Мы быццам ажывілі ў сабе бураўкінскую калыханку, вярнуліся ва ўласнае дзяцінства, і паэтычныя вобразы паўставалі для нас у паралельным свеце. Мы проста адчувалі сябе каралеўскім народам, для якога самыя важныя годнасць, эмпатыя і чалавечнасць. Па-іншаму глядзеў на свет дыктатар, у якога не было дзіцячых мараў, не было фантазіі, не было любові. Таму іншага ён успрымаў варожа, як таго, каго трэба прынізіць, прымусіць, знішчыць, каб наша краіна не ўспрымалася і не магла ўспрымацца як каралеўства Беларусь. Беларусь не каралеўства, Беларусь звычайны савецкі задрыпаны калхоз. Пачаліся нічым не апраўданыя рэпрэсіі, уся прапаганда стала рупарам нянавісці да годных, эмпатычных, чалавечных, таму і пагналі ўсіх каралеўскіх людзей за мяжу. Разабраўшыся, гэта была вайна нават не супраць людзей, а супраць паэзіі, супраць дзіцячых мараў і супраць любові. Не магу згадаць, каб гэтыя словы «каралеўства Беларусь» калі-небудзь сцвярджаліся, вывучаліся ў нас у эсэістыцы ці акадэмічнай навуцы. Бо гэтыя словы пра паняткі з паралельнага свету, на якіх урэшце і стаіць свет рэальны. Там існуюць гэтыя спакуслівыя рэчы, праўда, справядлівасць, роўнасць усіх перад законам. Рэальны свет аб'ектыўна недасканалы і ўвесь час толькі спакушаецца тым светам нашых дзіцячых мараў. Мабыць, упершыню я сустрэўся з каралеўствам Беларусь у апавяданні польскага пісьменніка Мар'яна Брандыса, якое так і называлася «Каралеўства Беларусь». Гэта было ў 90-е, калі я рэдагаваў віленскую нашу ніву, а каляжанка, дачка славутага перакладчыка Васіля Сёмухі, Алеся, прапанавала рэдакцыі свой пераклад з польскай мовы гэтага апавядання Мар'яна Брандыса. Тэкст быў дасканалы, і мы адразу надрукавалі яго ў 10-м нумары за 94 год. Дзіва, што мінула столькі гадоў, а тое першае ўзрушэнне ад яго не праходзіць да сёння і перыядычна нагадвае пра сябе. Нязвыклай была сама тая гісторыя, але зусім незвычайнай была назва.
Мы так Беларусь, здаецца, ніколі і не называлі, і ў сур'ёзнага пісьменніка гэты брэнд гучаў настолькі ж нечакана, наколькі прывабна. Словом, апавяданне стала важнай публікацыяй для ангажаванай беларускай публікі. Вядома, што Беларусь ніхто каралеўствам не называў, хоць і мог, як колішнюю Літву, Вялікае княства літоўскае, ці проста ў прыгожым казачным кантэксце. Каму ж належаць гэтыя словы? Тут без самога апавядання мне не абысціся. Каралеўства Беларусь. Літаратурныя зацемкі. Пісаў яго аўтар Мар'ян Брандыс у 1979 годзе. Для сябе адзначаю сімволіку датаў. Выглядае, што акурат у 79-м я і мае сябры, з якімі мы пазней створым беларускую майстроўню, адкрывалі для сябе сваё дзіва, несавецкую беларушчыну. Тую самую прыродную, арганічную, сваю і фактычна забароненую ў рэальным свеце, што тады, што сёння, але якая існуе як праўда і як мара, і за што проста немагчыма не любіць Беларусь. Дык вось, у 79 годзе Мар'ян Брандыс пісаў сваё апавяданне «Каралеўства Беларусь», дзе ўспамінаў 1920 год, эпізод уласнага ранняга дзяцінства. Тады ён з меншым братам Казімірам жыў у бацькоўскім доме ў польскім горадзе Лодзь. Бацькі акурат з'ехалі ў адпачынак за мяжу, а дзяцей пакінулі на бацькаву маці, бабку Станіславу, а таксама на пакаёўку Ягусю і нанятую настаўніцу нямецкай мовы фройлен Эльзі. На двары лета 20-го году. Камусьці падасца знакавым, што роўна праз 100 гадоў улетку 2020-го у Беларусі адбудуцца падзеі, з якіх я і пачаў свой сённяшні аповед, і якія будуць называцца рэвалюцыяй годнасці. Што ж, такім чынам мы адпраўляемся ў 1920 год у польскую Лодзь. Цікава, што Мар'яну Брандысу тады ўсяго 8 гадоў, таму нічога дзіўнага, што гаворка пойдзе менавіта пра дзіцячыя ўспаміны, якія часта застаюцца ў чалавечай памяці як мроі. Словам, у дом да Брандысаў маёр Білык з гарадской камендатуры прыводзіць на падсяленне іншаземнага афіцэра. Далей чытаю. Чужы афіцэр павітаўся па-расейску, што выклікала пратэсты бабкі Станіславы. Тут ужо закіпае маёр Білык. Які вам яшчэ расейскі афіцэр? Што за бязглуздая мешаніна паняццяў і народаў? Гэта чысцюткі беларус, плоть ад плоці, паручнік Шчэпан, па-беларуску Сцяпан Савіцкі з добраахвотнай беларускай дывізіі генерала Булак-Балаховіча. Пажылая пані бадай чула пра гэтую дывізію, цяпер пра яе ўвесь час пішуць у газетах. Гэта саюзнікі нашы, дапамагаюць нам біць бальшавікоў. Пасля вайны яны хочуць стварыць сваю дзяржаву Беларусь. Раптам маёр пырскае смешкай.
Але з гэтай Беларуссю яшчэ паглядзім. Канец цытаты. То бок ідзе польска-савецкая вайна, тая самая, што неўзабаве прывядзе да перамогі, да цуду над Віслай, які і сёння адзначаецца ў Польшчы 15 жніўня як дзень войска польскага. І далей працягвае Мар'ян Брандес. Сёння ўжо не ведаю, чаму ніколі раней нячутая мною назва «Дзяржава Беларусь» так адразу асела тады ў маім уяўленні і так надоўга зачаравала і мяне, і майго брата. Быў у гэтым, безумоўна, нейкі казачны элемент, вабнасць чагосьці далёкага, таямнічага і разам з тым надзвычай знаёмага. Адчулі мы сябе раптам балюча абражанымі тым, што маёр Білык так пакепліва паставіўся да ідэі стварэння дзяржавы Беларусь. Хочуць мець дзяржаву Беларусь, няхай сабе маюць. Нікому гэта не замінае. У гэтай справе мы былі цалкам на баку чужога афіцэра. Канец цытаты. Каралеўства Беларусь. Літаратурныя зацемкі. Усю нашу ўвагу, як магнітам, цягнуў сканфіскаваны ад нас гарадской камендатурай дзіцячы пакой, адкуль чароўна і таямніча праямнілася казачнае каралеўства Беларусь. Цяпер да тых закляццяў і ранішніх, і вечаровых дадалося новае, якое вымаўлялі мы па-беларуску з трымценнем, узбуджана дрыготкім голасам, але ціха, каб не пачула бабка. Няхай жыве каралеўства Беларусь. З гэтых словаў пачынаўся і канчаўся кожны дзень. У размовах з фройлен Эльзі і Ягусей таксама пачалі мы ўжываць беларускія слоўцы. Замест «дзенькуе» казалі «дзякуй», замест «проша» – «калі ласка», замест «до відзення» – «да пабачэння», замест «не вем» – «не ведаю». Над ложкам паручніка Савіцкага вісела школьная мапа ўсходняй Еўропы з дамаляванай пасярэдзіне вялікай светла-зялёнай плямай, на якой не без хвалявання перачытвалі мы знаёмыя словы «дзяржава Беларусь». Сапраўднае жыццё ў дзяржаве Беларусь пачыналася толькі пад вечар, калі паручнік Савіцкі вяртаўся з манеўраў, амаль заўсёды ў кампаніі некалькіх іншых афіцэраў. З усіх гасцей паручніка Савіцкага найбольш палюбілі мы высокага, плячыстага, заўсёды вясёлага капітана па прозвішчы Карпюк, таго самага, які быў запявайлам беларускіх песень. Капітан Карпюк, альбо, як мы яго называлі, вясёлы капітан, бываў у каралеўстве Беларусь штодня і амаль заўсёды прывозіў з сабой сына Алеся. Бывала, што з імі прыходзіла і жонка капітана, высокая, бледная, вечна хворая полька пані Эміля. Пазней ужо мы даведаліся, што вясёлы капітан быў родам з-пад Баранавічоў і да пачатку сусветнай вайны працаваў там дырэктарам вясковай школы. Яго полька-жонка, амаль цалкам зруселая, была дачкой фінансавага чыноўніка з Баранавічоў. Але з вясёлым капітанам ядналі нас справы і больш важныя. Дзякуючы яму казачнае каралеўства Беларусь пачало набываць у нашых вачох больш рэальныя контуры. Канец цытаты.
Дзіцячыя ўспаміны такім чынам паступова ператвараюць у дзіцячую мару і саму ідэю дарослых людзей стварыць сваю асобную краіну. Пакуль паручнік Сцяпан Савіцкі са сваімі гасцямі анцыбурылі за сталом, папіваючы гарбату ўперамешку з гарэлкай і спявалі свае тужлівыя песні, мы з капітанам уладжваліся на гаспадаравым ложку, былым маім ложку, пад картай дзяржавы Беларусь і гаварылі пра дывізію генерала Булака Балаховіча. Канец цытаты. Ад вясёлага капітана Карпюка мы, між іншым, даведваемся пра аўтара гэтага незвычайнага брэнду краіны Каралеўства Беларусь. Гучыць, пагадзіцеся, непараўнальна з апошняй дыктатурай Еўропы. Брандес згадвае пра гэта так. Генерал Балаховіч вымысліў тое беларускае каралеўства. Капітан Карпюк, як чалавек дэмакратычных поглядаў, хацеў бы, можа, рэспубліку, такую, як у Польшчы, але генерал вялікі чалавек, хоча каралеўства, няхай будзе каралеўства, абы толькі было. Разгубленасць і сумненні мучылі нас, калі мы слухалі вясёлага капітана. Шкада было казачных чараў нерэальнага каралеўства, якое мы сабе ўяўлялі. Але тое, пра што распавядаў Карпюк, таксама было нам блізкае. Канец цытаты. Каралеўства Беларусь. Літаратурныя зацемкі. Апавяданне выйшла ў нашай ніве улетку 94-го і стала штуршком. Натуральна, натхнёныя ім нашаніўцы пачалі рыхтаваць мастацкі фестываль пад назвай «Каралеўства Беларусь». Міхал Анімпадыстаў намаляваў дзівосныя плакаты фестывалю, а Ігар Бабкоў задумаў кнігу пад назвай «Каралеўства Беларусь. Вытлумачэнне руінаў». Фестываль сабралі ўжо ў Польшчы, у Падкове Леснай, пад Варшавай, дзе кіраўнік мужчынскага хору «Унія» Кірыла Насаяў у чаканні калегаў парамантаваў усю сантэхніку, чым выклікаў захапленне палякаў. У нашай ніве Сяргей Харэўскі пісаў пра дзівосы, якія адбываліся на фэсце. Фэст новай беларускай культуры ў Падкове Леснай «Каралеўства Беларусь» сцірае сёння многія стэрэатыпы пра Беларусь. Рэцэнзіі, рэпартажы з акцыі беларусаў з'явіліся ў розных польскіх СМІ. Выстава «Каралеўства Беларусь» цяпер працягваецца ў Варшаве, пасля, верагодна, пераедзе ў Познань. Падобна, што гэта быў першы фэст уласна беларускай культуры за мяжой. Прычым можна лічыць яго фэстам выгнанцаў, бо хоць гэта ўжо і 97-й год, але выступаць у краіне многім было ўжо забаронена. Праз што можна увасобіць мару? Праз культуру. Мастацкія выставы найлепшых фотамайстроў, жывапісцаў, графікаў, перфомераў, скульптараў. Музычную частку складалі «Унія», «Новае неба», НРМ, «Уліс», «Барды», дэкламацыі вершаў Глёбуса, Сапач, Анімпадыстава, Бабкова і гэтак далей. Словом, усяго не пералічыш. Калі спусцілася ўжо глыбокая ноч, на двары запалілі вогнішчы, да раніцы кожны мог сабе абіраць відовішча на свой густ, пісаў Харэўскі.
І ўсё гэта доўжылася пасля ў Варшаве, Гданьску, Беластоку. Тым часам на радзіме ў Менску ўжо адбылася Менская вясна 96-го году. Там зачынілі найбольш масавую беларускую газету, якая называлася «Свабода». На пачатак таго шабасу змагароў супраць мары прыпадае і смерць стваральніка Каралеўства Беларусь Мар'яна Брандыса у 98-м. Далейшы лёс беларускіх афіцэраў у колішняй польскай лодзі таксама не выглядае прывабна. Аднойчы, было гэта бадай на пачатку жніўня, незадоўга да цуду над Віслай, афіцэры беларусы вярнуліся са службы незвычайна ўзбуджаныя. Амаль кожны з іх трымаў у руцэ ці ў кішэні апошні нумар варшаўскага тыгодніка ілюстраванага. У ім павінна была быць надрукаваная размова з генералам Булаком Балаховічам. Яны так спяшаліся прачытаць яе, што нават самавар забыліся паставіць. Паселі вакол капітана Карпюка, той расклаў на стале тыгоднік ілюстраваны і пачаў чытаць уголас, перакладаючы адразу на беларускую тым, хто не разумеў па-польску. Скончыўшы чытаць, капітан Карпюк устаў і урачыста пачаў песню ў гонар камандзіра добраахвотнай беларускай дывізіі. Падтрымалі спеў і астатнія. Мы з братам дралі глоткі больш за ўсіх. Даведаліся мы, што паводле мірнага трактату, якім вырашылася вайна за Віслу, польскі ўрад быў абавязаны расфармаваць саюзніцкія беларускія і украінскія атрады. Мы з братам пераглянуліся. Так невыразна, мярзотна стала на душы, быццам гэта мы ўчынілі нейкае свінства. Каралеўства Беларусь. Літаратурныя зацемкі. Пры чарговым спатканні кінулася мне ў вочы, што на галаве у вясёлага капітана замест афіцэрскай фуражкі была нейкая задрыпаная цывільная кепачка, а замест афіцэрскага пасу зашмальцаваны рэмень. Потым знік і афіцэрскі плашч, і высокія афіцэрскія боты. Замест іх з'явіліся спантанныя апоркі і зношаны ўбогі габардзінавы плашчык. Алесь з таго кволага маленькага хлапчаняці вырас у цыбатую панурую штакеціну і выглядаў не менш немачна і занядбана, чым бацька. За плячыма абодвух віселі нейкія жабрачыя торбы. Відаць, жылі яны на тое, што знаходзілі на сметніках. Пані Эмілі з імі не было, пэўна, памерла. Апошні раз сустрэў іх падчас калядных вакацыяў у 1931 годзе. Гэта быў мой першы адпачынак у вайсковай вучэльні, якая месцілася на нашых тагачасных усходніх крэсах. Увесь той тыдзень прайшоў у эўфарычным уздыме. Мяне ўзнагародзілі срэбнай лычкай старшага стралка і параднымі штанамі падхарунжага цёмна-сіняга колеру з вузкімі жоўтымі лямпасамі. Ішоў я ў радасным настроі з гожай дзяўчынай на танцы да знаёмых, як раптам са снежнай замеці ўзніклі яны. Выглядалі ўжо не як людзі, а як два бясформенныя абадранцы, забытыя Богам і гісторыяй.
каротка акінулі ўсяго мяне калючым позіркам. Усе мае срабрыстыя нашыўкі, парадныя шаравары, расчырванелы задаволены твар і ладную дзяўчыну пад бокам. Столькі варожасці і нянавісці было ў тым кароткім позірку, што язык мой здранцвеў, і я мусіў апусціць вочы. Толькі тады звярнуў увагу на іх ногі. Нават атопкаў ужо не было. Ступакі былі заматаныя ў нейкія суконныя шматы, перавязаныя грубай вераўчынай, як славутыя палескія пасталы, якіх падчас маіх вайсковых вучэнняў нямала пабачыў я на нагах у сялян з-пад Слоніма, Ваўкавыска і Баранавічоў. Канец цытаты. Увасабленне мары пра каралеўства Беларусь прыходзіла да нас, майстроўцаў, праз адкрыццё несавецкай беларушчыны. Але адкрывалася яна не для ўсіх, бо тут ужо дзейнічалі абмежаванні і забароны, а галоўнае, працавала дзяржаўная сістэма глушылак, калі прапаганда усяляк хавала беларушчыну, падавала яе як адсталую, калхозную, непрэстыжную, як нешта, што ніколі не спатрэбіцца табе ў жыцці. Забароненыя кнігі найлепшых творцаў, фантастычная і захапляльная гісторыя, мноства прыкладаў чароўнай архітэктуры, у тым ліку і праўнай з аднаго боку, і непрывабны вобраз школьнай настаўніцы беларусіцы, сэрвільныя спевакі ў какошніках, расейская мова з другога. Дзіцячая мара пра каралеўства Беларусь нікуды не знікла. Але трэба памятаць, што гэта мара, романтычная і далёкая ад рэальнасці, нават калі яна ахоплівае вялікія масы народу. Гэта толькі мара. І адной масавасці для яе ўвасаблення ў рэальнасць бывае недастаткова.